Не спадзявацца на волю лёсу, паклапаціцца пра ўласную бяспеку і змяніць летнюю гуму, заклікаюць аўтааматраў супрацоўнікі ДАІ. З 1 снежня і да 1 сакавіка зімовыя шыны абавязковыя. За парушэнне пагражаюць штрафы. Аднак з кожным годам колькасць вадзіцеляў, якія не перабываюць аўто, значна зніжаецца. І не столькі з-за пагрозы пакарання, колькі дзеля бяспекі. Да і само надвор'е падштурхоўвае вадзіцеляў пераходзіць на зімовы манер язды. Ужо гэтай ноччу слупкі тэрмометраў апусцяцца да мінус 10, а з сярэдзіны тыдня прыйдзе сапраўдная зіма. У дзень будзе да мінус 9, уначы да 15, нішэй за 0. Да канца тыдня маразы аслабеюць і пойдзе снег. На дарогах магчымы заносы і галалёдзіца.